Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Рагнеду. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Апішыце, калі ласка, тагачасную эпоху. Князёўна, княгіня Рагнеда нарадзілася ў другой палове 10 стагоддзя. Што тады было ў Беларусі? Што мы ведаем пра гэтую эпоху? Мы ведаем, што быў горад Полацак, мы ведаем, што жылі крывічы, і мы ведаем тое, што Полацку было ўжо пад 100 гадоў. Першая ўзгадка пра яго 862 год. І нават вось гісторыкі кажуць, што не магло быць там ніякіх князёў, калі ён ужо 100 гадоў. Значыць, былі нейкія князі, але імёнаў не захавалася. Першы гэта князь Рагвалод, маецца на ўвазе першы, пра каго мы ведаем дакладна з імем. На той момант яшчэ не было такога пашыранае хрысціянства ў Беларусі. Але разам з тым ужо мы ведаем, што Полацк узгадваўся ў складзе тых дружынаў, якія хадзілі на Візантыю ў 907 годзе. Значыць, у пэўным сэнсе развівалася полацкае княства, і ўжо ў часы Рагнеды і Рагвалода гэта ўжо была даволі такая магутная зямля. Магутная ў якім сэнсе, што суседнія гарады дзяржавы, напрыклад, Новгарад і Кіеў, прэтэндавалі на тое, каб мець Полацак за саюзніка. Таму вось гэты час, конечно, вельмі важны. І з іншага боку мы ведаем, што жылі на гэтай тэрыторыі славяне, балты, крывічы гэта, скажем так, яны былі на балцкай тэрыторыі, і былі варагі, нарманы ці вікінгі, гэта ўсё абазначэнне аднаго ж народа рознымі словамі, якія і княжылі ў Полацку. Што значыла быць дачкой полацкага князя? Было вельмі важным момантам яе прыналежнасць да пэўнай дынастыі. Мы ведаем дакладна, што, напрыклад, у Кіеве, і ў многіх іншых гарадах старажытнай Русі была дынастыя Рурыкавічаў, якая паходзіла ад Рурыка. Але летапісец піша, што была іншая дынастыя ў Полацку, дынастыя Рагвалодавічаў. І дачка князя, яна і была і прадстаўніцай асобнай дынастыі. І вось ёй, напрыклад, 12-13 гадоў ужо яна павінна дакладна ведаць, за каго і калі яна выйдзе замуж. Гэта было прынцыповым момантам, таму што не распараджалася сваім сэрцам, сваім лёсам, сваім жыццём. Гэта былі дынастычныя шлюбы. І гэта вызначалі, канешне, бацькі. Бацька вызначаў, канкрэтна бацька вызначаў, што за калі каго. Але у сітуацыі з Рагнедай мы ведаем, што вельмі цікавая гісторыя адбылася ў сувязі з яе замуствам. Рагнеда і Уладзімір. Яна выходзіць на гістарычную авансцэну менавіта праз сватанне Уладзіміра, праз сватанне Яраполка. Уладзімір на той момант быў наўгародскім князем. Сёння мы ведаем яго як Уладзімір чырвоная сонейка, Уладзімір святы і так далей. Аднак вось для таго моманту ён быў наўгародскім князем, ён быў паганцам, у яго было шмат жонак, і ён быў пазашлюбным сынам кіеўскага князя Святаслава. І вось прыязджаюць сваты ад яго і сваты ад Яраполка. Мы не ведаем, Яраполк гэта таксама сын Святаслава, які быў у Кіеве ад кіеўскага князя. І вось мы не ведаем, як і хто, калі, в сэнсе, хто першы прыехаў, але мы ведаем дакладна, што Рагнеда адмовіла Уладзіміру і згадзілася выйсці замуж за Яраполка. Што прывяло ў такую лютасць Уладзіміра Новгародскага. Ён збірае войска і з Новгарада ідзе на Полацк паходам. Ён руйнуе горад, забівае бацьку Рагнеда Рагвалода, двух яго сыноў, і бярэ Рагнеду сабе за жонкі. То бок, фактычна ён здзейсніў вось такое злачынства. І ў гэтым сэнсе мы павінны сказаць, што вельмі складана сабе уявіць, чаму Рагнеда так вось зрабіла. Магчыма, яна ведала, што Уладзімір ён магутны, магчыма, яна ведала, што ён можа пайсці на такі крок. Але даследчыкі лічаць, што ўжо на той момант яна была хрысціянкай. Выйсце замуж і для яе было вельмі важным момантам у плане хрысціянскага жыцця і хрысціянскіх каштоўнасцяў. Магчыма, так, таму яна нават з рызыкай для сябе яна адмовіла Уладзіміру. І ў гэтым сэнсе вось такія адносіны. Андрусь, Рагнеда і Ізяслаў.
Далей гісторыя ішла вельмі таксама драматычна. Яна была нелюбімай жонкай, аднак яна была заснавальніцай дынастыі. І цікава, што дынастыя і кіеўскіх князёў, таму што Уладзімір пазней пайшоў на Кіеў, захапіў Кіеў і забіў Яраполка. І дынастыі полацкіх князёў. І вось старэйшы сын яе, Ізяслаў, ён стаў прадаўжальнікам дынастыі полацкіх князёў. У нейкі момант Уладзімір хацеў забіць Рагнеду, апісвае Восіп Трачыновіч вельмі маляўніча. Але Ізяслаў заступіўся за яе. І таму Уладзімір выслаў іх у Заслаўе, спецыяльна збудаваў горад, і Ізяслаў стаў князем-кніжнікам. Кажа, што ён вельмі шмат чытаў новага запавету. Значыць, хутчэй за ўсё гэта справядліва было, што Рагнеда ўжо тады была хрысціянкай. І яна перадала хрысціянскія каштоўнасці свайму сыну. Значна раней, чым Уладзімір ахрысціў Русь. Рагнеда і хрысціянства. Рагнеда заснавала, не толькі сама была хрысціянка, але заснавала першы манастыр. Што такое манастыр? Гэта культурны цэнтр. Гэта перапісванне кнігаў, гэта пераклад кнігаў, якіх кнігаў? Біблійных. І фактычна мы можам сказаць, што Рагнеда была першай прапаведніцай хрысціянства на тэрыторыі Беларусі. Андрусь, што кожны беларус павінен ведаць пра Рагнеду? Першы момант – гэта тое, што Рагнеда, яна прыклад такой няскоранасці абставінам, але і жанчына, якая жыла каштоўнасцямі. І гэтыя каштоўнасці пранесла праз усё жыццё. Кожны беларус павінен ведаць, што ў Заслаўі ёсць помнік князёўне Рагнедзе і князю Ізяславу. Кожны беларус павінен разумець, што з Рагнедай звязаны, можа быць, і трагічныя гісторыі, але разам з тым нават у трагедыі ёсць добрае выйсце. Тое, што Рагнеда, яна сапраўды разам з Ізяславам працягнулі вось гэту дынастыю, і ўжо пры Брачыславе, сыне Ізяслава, і пры Усяславе, унуку Ізяслава, праўнуку Рагнеды, полацкае княства стала не толькі цалкам незалежным, але і вельмі магутнай дзяржавай. Рагнеда – гэта адзін з такіх сімваляў Беларусі. Рагнеда – светлая постаць на небасхіле нашай гісторыі. Гэта жанчына выявіла душэўную моц, стойкасць і ахвяру, якасці вельмі патрэбныя беларускаму народу. У 990-м Рагнеда прыняла хрысціянства. Анастасія, новае імя Рагнеды, заснавала пад Ізяслаўем, цяпер Заслаўе, першы ва ўсходнеславянскіх землях жаночы манастыр. З яго пачало пашырацца хрысціянства. Спачатку на Полацчыну, потым на Смаленшчыну і іншыя землі. Яе сын Ізяслаў быў абраны на княжацкі трон у Полацку. Так была адноўлена дынастыя Рагвалодавічаў. Другі сын, Яраслаў, быў празваны мудрым. За 35 гадоў праўлення ў Кіеўскай Русі узняў дзяржаву на вяршыню магутнасці. Ён пакінуў пасля сябе першы на Русі свод законаў, пабудаваў Сафійскі сабор і заснаваў Кіеўскую метраполію. У слаўным горадзе Францыска шапчу: жыве і не загіне, і ўдзячна кланяюся нізка табе, прасветлая княгіня. Ніл Гілевіч. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!